Распаўсюдь крышачку і знікну на секундачку. Так, павяртаемся ў эфір. Да, распаўсюдзіла крышачку. Зараз налаштую сабе ноутбук, каб бачыць чацік. Пакуль усе збіраюцца, як заўсёды. Па крышачку павяртаемся ў эфір. Не нахрапам, не рандомна, хаця ёсць праект цікавы і да, хутка будзем яго рэалізоўваць, але пакуль на патрыдзенькі. Чаму? Таму што толькі што размаўлялі з шэрым катом. Ёсць тэмы, якія мы закранули, але я хацела бы больш у такім спакойным тэмпе, сваім тэмпе, у якім мне камфортна распавесці больш, мабыць, дэтальна, што мы робім, як мы робім, увогуле, што вакол нас адбываецца, і акцэнты, якія мы ставілі ў пытаннях, тое, што яго цікавіла. Мне вельмі прыемна чуць ад яго лагічна паслядоўнай сувязі і пытанні, таму што я вельмі стамілася ад той пены, ад таго смецця, якое несецца ў беларускім інфармацыйным полі, няма канструктыву, няма ніякіх вітаначкі. Напішыце, калі ласка, як гук, таму што я крышачку і на зарадцы, і крышачку я тут, скажам так, на падручных сродках, але мне падаецца, выглядае не вельмі дрэнна, таму ўсё ок. Бачу чацік, будзем працаваць. Патрыдзенькі назвала проста паразмаўляць. Гэта ўдагонку выйдзе хутка відэа наша з шэрым катом, і магчыма, у вас вынікне шэраг цэлых пытанняў, таму што мы сёння з ім закранулі тэмы такія, якія не кранаў Сергей Петрухін. Кот, ён больш дасведчаны такіх, я не магу сказаць, што больш дасведчаны, чым Пятрухін, але ён у іншай галіне працуе. Гэта такое выдатны ўжо, можна сказаць, наш палітычны дзеяч. Вельмі паважаю, вельмі рада, што ён... Вітаначкі. Я вельмі рада, што ён на волі, я яго шчыра чакала. Канешне, навікнуў, што мы з тобой ўжо бачыліся, але ніколі не хапае гэтага часу. Зараз я, мабыць, гук дадам, мабыць, вам ён будзе лепей так адчуваць. Ось, пра што мы размаўлялі з катом? Мы крышачку закранулі геапалітыку, мы закранулі пытанне рэгіянальнага Беларусі, і мы закранулі крышачку так тэму добраахвотнікаў, але па добраахвотніках на канале, тэлеграм-канале я размясціла Денису Урбановича заклік. Калі ласка, калі не паленіцесь, прыйдзіце, паглядзіце, дапамога на фронт патрэбна заўсёды, таму заклікаю. Збор вяду не я, збор вядуць нашыя сябры з БДК, нашыя ваяры, так што не пашкадуйце, будзеце ведаць, куды вы ахвяруеце свае, што называецца, сэрцам і рукамі запрацаваныя, напрацаваныя грошы. Па размове нашай з шэрым катом. Геапалітыка, давайце крышачку, мабыць, занурымся, таму што я так час ад часу намікаю на гэтую тэму, але я не разгартаю, таму што там вельмі насамрэч шмат рэчаў, якія пры такім базавым узроўні яны незразумелыя стаюць. І чаму праект інтэрвенцыі настолькі важны, і чаму тыя праекты геапалітычнага характару, якія мы рэалізуем, яны проста для нас крытычна важныя. Вось я сёння рыхтавалася да інтэрв'ю з Дзімай, і вось мой галоўны мэсэдж быў, што калі мы зараз не будзем, скажем так, на ізнос, на ізморшу, называецца, працаваць, мы проста не проста краіны як тэрыторыю страцім, а мы страцім наш нацыянальны суверэнітэт. Вельмі высокая пагроза, і я калі рыхтавалася да яго стрыму, я іменно вось гэтую тэму прапрацоўвала і, што называецца, ужо ўдагонку гатовая з вамі падзяліцца. Мы даволі там з ім разгорнута аб гэта абмеркавалі, але мне падаецца, што гэта мусіць вось на гэтую, я не ведаю, нітку з рознага жемчужнымі рэчамі нанізвацца пастаянна. Аб гэтым пастаянна патрэбна казаць, таму што пагроза для нашай краіны, для нашай нацыі, для нашага этнаса велічэзная. Я вельмі шмат увагі прыдзяляю тым падзеям, тым навінам, якія адбываюцца на акупаваных тэрыторыях Украіны, таму што для мяне Беларусь інтэрвіраваная краіна, яна ж пакуль формай гібриднай акупацыю мы не зацвердзілі, але па факце гэта так. І наша з вами галоўная задача, не толькі моя, і не толькі майго сына, і не толькі Дзімы, гэта абараніць наша нацыянальнае, таму што ёсць знешнія гульцы, якія спрабуюць Беларусь проста
ператрыкалорыць, што называецца, вы гэта ведаеце цудоўна. Але ёсць яшчэ ўнутрашнія ворагі, якія намагаюцца вось гэты нацыянальны дух, вось гэты супраціў замяць, неяк адвесці ўвагу. Хто ў маім знаходзіцца чаце ў Telegram, бачыў маю спрэчку, калі з галоўнай тэмы, з тэмы інтэрвенцыі, з тэмы абмеркавання Беларусі уводзілі ў нейкую іншую і зачапіліся да таго, што Дзіма неяк не так выказаўся наконт Координацыйнай рады, як вы так пасмелі на святыню нагаворваць, не ужасна просто. Насамрэч, Координацыйная рада – гэта абсалютна не тая інстытуцыя, з якой я бы хацела звязвацца. Я ўжо мела досвед. Ён для мяне быў пазітыўны, таму што я была на баку чальцоў выбарчай камісіі. І, напэўна, нам гэта варта прагаварыць, таму што тыя статысты, якія зараз заходзяць у Координацыйную раду, не ўсе, а большасць, там, што ёсць людзі сумлення, я бачу, там той же Сергей Коршун, вельмі паважаю гэтага чалавека, хаця крытыкую яго канал за то, што хацелася бы там больш такога беларускага акцэнту, але яны робяць вельмі добрую справу, таму такая крытыка будзе лайт-варыянт. Вось, давайте нацыянальны суверэнітэт павяжам з дзеямі гэтых званых гульцоў у нашых унутрашніх і выбараў Координацыйную раду. Я шчыра кажу, я за імі мала сачу, там я бачу, што рознага кшталту персонажы заходзяць і проста гэта ты, як вы там апынуліся, што вы там робіце. Вось, але яны заходзяць, яны і далей адпрацоўваюць грошы, гэта іх заданне, і тут, шчыра кажу, абурвацца таму, што яны там прысутнічаюць. Можаце, але гэта аніяк на іх меркаванне не ўплыне. Дык вось, гэтая падзея і падзея ў Беларусі, яны дакументы па інтэрвенцыі ўжо пададзеныя. Зараз скажу на гэтае пытанне. Піліп да Петрухіна заходзіў, Піліп слушныя рэчы казаў, Петрухін мне учора не спадабаўся. Я не ведаю, пра што мова ідзе. Я выпала з гэтага інфармацыйнага поля, таму што я вельмі занята нашай працай, і яна займае шмат часу, таму што шмат патрэбна чытаць і шмат патрэбна аналізировать, плюс мы займаемся яшчэ пэўнага кшталту разлікамі. Давайте павернемся да таго, што я пачала. Нацыянальны суверэнітэт. Вось для мяне гэта такая сёння стала ключавая кропка. Я дзесьці ў чарговы раз себе поймала на думцы, што вось яно, вось тут трэба пра гэта прагаварыць. І калі мы будзем казаць у такіх складаных катэгорыях, як этнас, нацыя, нацыянальнасць. Вось я глядзела Квітана, дарэчы, ён вельмі класна апісаў працэс, калі ў Савецкім Саюзе падменьвалася паняцце нацыянальнасці. Па факце гэта была этнічная група людзей, якім там прыпісвалі, што ты паляк, там украінец, беларус, там і рэшту. Насамрэч прапісвалася этнічная група, а не нацыянальнасць. То бок гэта крышачку розныя рэчы, таму што як ён там зазначае ў сваім стрыме, я крышачку з ім не згодна, але ён слушна кажа, што нацыянальнасць, дзейсна гэта палітычная складавая, то бок няма дзяржавы, няма, скажем так, прыналежнасці да нацыі, таму што нацыя гэта больш палітычнае паняцце, а этнас гэта ўжо культурнае, і тут патрэбна падзяляць гэтыя моманты. Этнас, якой мае сваю дзяржаву, гэта нацыя, а калі няма, скажем так, магчымасці вызначаць, што ў тваёй краіне адбываецца, то ты страчаеш вось гэтыя якраз такі нацыянальныя адзнакі. Што адбываецца з беларусамі, чаму я вырашыла сёння вам, што называецца, вдагонку хутка выйдзе відэа, але гэта вось адзін з тых элементаў, які мы не прагаварылі, але ён важны. Так вось працэс знішчэння нашай краіны, ён вельмі павольны, але, на жаль, на сённяшні дзень па тых выніках, якія мы бачым, вельмі прадуктыўны. Таму вораг, шчыра кажу, не патрэбна яго недаацэньваць. Канешне, яны, нягледзячы на тое, што крадуць унітазы, яны прадстаўляюць для нас велічэзную пагрозу. Для Беларусі як для тэрыторыі і для нас як для нацыі, якая застаецца без сваёй дзяржавы, адпаведна, не можа вызначаць, умоўна кажучы, свой лёс, таму што вы знаходзіцеся... Я прынамсі ва ўкраіне, я цалкам інтэграваная ў гэтае грамадства, і для мяне не вынікае ніякіх праблемаў, тут, што называецца, пераапрануцца і быць такой шчырай украінкой, для мяне це не є праблема, але
я себе не ідэнтыфікую як такая 100% украінка, нягледзячы на маю этнічную прыналежнасць да гэтай краіны. І таму, сябры, вельмі важна зараз, па-першае, падтрымліваць тых, хто на баку нацыянальна арыентаваных сіл. Я не кажу пра ультранацыяналізм, калі толькі беларусы, ніхто акрамя беларусаў. Гэта не так. Мы жывем у соцыуме, і трэба разумець, што вакол нас знаходзяцца суседзі і іншыя людзі, з якімі таксама патрэбна лічыцца. Адпаведна, гэта важна, калі ты падтрымліваеш тых, хто не прадаў, што называецца, краіну сваю, то бок людзі, якія за ідэю, людзі, якія намагаюцца ўсяляк беларускае пытанне трымаць у павестцы і трымаць не злачынным намерам зганьбіць гэтую краіну, то, што мы назіраем, а іменно адрадзіць, павярнуць суверэнітэт у краіну. І, адпаведна, наша задача галоўная не страціць вось проста нашу нацыянальную прыналежнасць. Беларусы выязджаюць, вы бачыце, што нас стае крытычна мала. Мы стаем такія раскінутыя па свету, асабліва тыя, хто дзейсна мог змяніць сітуацыю, то бок гэта такія нацыянальна налаштаваныя людзі. Канешне, не ўсе, далёка не ўсе. Вельмі шмат всякага выехала, але тым не менш беларусы ў большасці сваёй былі за тое, каб Беларусь была развітая дэмакратычная краіна. Я не магу сказаць, што мы прафукалі свой шанец, таму што калі я занурылася ў пытанні геапалітыкі, я зразумела, што і вайна ва ўкраіне, і тыя працэсы, якія мы зараз назіраем, на жаль, яны былі непазбежныя, таму што ў пэўны момант пачаліся геапалітычныя гульні, пачаліся геапалітычныя спрэчкі, ціхія, закрытыя. Я адзімі казала, што мы такая умоўная яўкоўскі беру бананавая рэспубліка, я пра Беларусь раскажу. Да і Украіна таксама, украінцы кажуць, што не той узровень, канешне, геапалітычны, якой бы хацелось, хаця ў іх ёсць шанец, у іх ёсць здольнасці для рэалізацыі сваіх амбіцыяў, здаровых амбіцыяў. Вось, але мы зараз кажам пра Беларусь. І вось гэтая бананавая рэспубліка, якая мела абмежаваны доступ да інфармацыі, якая мела абмежаваныя магчымасці пэўнага характару, то бок нам не хапала досведу, нам не хапала знанняў, нам не хапала вось гэтага здаровага развіцця, то бок вось гэтыя працэсы тармажэння, якія адбываліся, на жаль, яны уплынулі на сітуацыю ў 2020 годзе і ў 2022 годзе, таму што мы не навучыліся галоўнаму, мы не навучыліся сябе рэалізоўваць у геапалітычным фармаце. То бок наша сістэма выбудаваная палітычная не давала развівацца, таму што развіццё гэта прамая пагроза рэжыму аўтарытарнаму, то бок нас трымалі заўсёды на мяжы нашых магчымасцяў, вось далей заходзіць нельга. Гэта працуе не толькі ў рамках адной краіны, насамрэч гэта яшчэ на геапалітычным узроўні працуе, калі у пэўны момант табе кажуць, што не, ты, конечно, афігенна класна, але далей ты не пойдзеш. То бок ёсць пэўныя абмежаванні, і гэтыя ўплывы я толькі пачынаю вывучаць, і на мне цікава, то бок дзе ў якой момант я, скажем так, зразумела, што а вось тут мне кажуць, не двигайся, не ідзі, не рабі, таму што тут ты ўжо заходзіш, што называецца, ў поле, дзе цябе не чакаюць. Бо ты з бананавай рэспублікі, а мы тут элітныя, і як бы табе тут не месца, што называецца, ты не з нашага элітнага клану. Вось, гэта вельмі абстрактная гісторыя, але глядзіце, што давайце на прыкладзе каардынацыйнай рады той же самай мы аналогію зробім. Чаму каардынацыйная рада не прадстаўляе сябе інстытуцыю, якая здольна развівацца. Вось астатнія 6 год вы назіраеце, яна стварылася ў жніўні 2020 году, яны там пра сябе заяўлялі, што мы там будзем ледзь не новай уладай, і што з гэтага выйшла, нічога з гэтага не выйшла, таму што або ўладу аддайце нам, або мы нічога не будзем рабіць, і будзем чакаць, калі вы там капыты адкінеце, умоўна кажучы. Каардынацыйная рада сучаснага выгляду, я не веру ў гэтую інстытуцыю, паколькі няма самой інстытуцыі, адпаведна, мне не во што верыць, умоўна кажучы. І галоўная праблема, што
яны пазіцыянуюць сябе як структуру, якая дае магчымасці. Насамрэч яна гэтай магчымасці не дае, а наадварот, у пэўны момант тым, хто а-ля Лахвіч, такі вось выскачкі кажуць: «Я ведаю, што рабіць». Яны кажуць: «Не-не-не, а ты прысядзь, табе слова не давалі». Сучасным выглядзе Координацыйная рада, я сумняваюся, што яны будуць даваць магчымасць развівацца праектам, якія, мабыць, і варта развіваць, і яны перспектыўна класныя, і яны маюць патэнцыял. Не дадуць, таму што гэта не ў інтарэсах тых, хто кіруе гэтай, скажем так, канторай. Чаму так? Таму што ёсць знешнія гульцы, якія не зацікаўленыя ў развіцці Беларусі і ўвогуле зацікаўлены ў тым, каб Беларусь атрыкалорылась і ўвогуле далей, мы там парішаем. Вы ведаеце, што ёсць манкурты, вы ведаеце, што ёсць калабаранты пэўныя, ёсць, я не ведаю, ці сепары ёсць ці няма, але такая тэма даволі складаная для нас, таму што мы, па-першае, мы не сутыкались з такім, так? То бок, калі я кажу, што бабарыга манкурт, мне пачынаюць там на нашу гніду пісаць, што ой-ой-ой, Мінская там рот адкрыла на нашую святое. Вось, хаця там на лбу клейма ўжо, прабачце, ставіць недзе, відавочна, што чалавек цалкам сваё жыццё прысвяціў нашаму ворагу. Вось, і толькі сляпы гэтага не бачаць. Тым не менш, мне спрабуюць давесці, што не-не-не, ты дрэнна ведаеш гэтага чалавека, ён жа ж карціны на расійскія бабкі скупляў. Як ты можаш так яго крытыкаваць? Вось, то бок мы не ўмеем сябе пераканаць у тым, што тое, што мы бачым, яно дзейсна тое, што мы бачым. І не патрэбна чакаць, калі прыйдзе нехта і скажа, што, мабыць, ты пераглядзіш сваё меркаванне. Координацыйная рада – гэта маніпулятыўная арганізацыя. Вельмі добра сказаў Шэры Кот на гэты конт, што, і, дарэчы, апазіцыя ўся разумее, што не важна, хто як галасуе, важна, хто як лічыць. Вось, я, як ўжо казала, чалец выканаўчай рады, не выканаўчай рады, выканаўчай рады ў Народнай грамадзе, а выбарчай камісіі Координацыйнай рады папярэдняга склікання, я не веру ў платформу Лібер. Я ўжо неаднакратна гэта казала, гэта для мяне абсалютна відавочна, усе гэтыя дзідос-атакі, уся гэтая адсутнасць магчымасці кантраляваць мне, як чальцу выбарчай камісіі, працэс галасавання, то бок я ўжо распавядала, напэўна, мабыць, не распавядала, то бок у нас не было магчымасці назіраць за выбарамі. Мы бачылі тую ж агульную карцінку, якую бачылі усе рэшты. То бок, падлік галасоў з нашага боку, гэта абсалютна была немагчымая гісторыя, таму што доступа, скажем так, да вось гэтай, я не ведаю, карціны аб'ектыўнай у нас не было. Таму, калі мне заліваюць пра тое, што ў Лібера там класная платформа, якую аўдзіравалі частка лукашыстаў, частка там нейкая арганізацыя, якую нельга агучваць, прабачце, калі ласка, што гэта такое? Гэта так не працуе. Плюс вельмі добра Дзіма Казлоў сказаў, Шэры Кот, што ёсць такое паняцце ў выбарах, як агітацыя. То бок, скажыце мне, мае сябры, даражэнечкі, якія праграмы з папярэдняга склікання Координацыйнай рады былі выкананы. Я вельмі добра памятаю, як усе гарланілі пра палітвязняў, усе гарланілі пра ваяроў. Вось вам ваяр падае праект, класны праект. Серёжа Петрухін падае гаманец Лукашенка і кажа, калі мы яго там вызнаем злачынцам, у нас ж будзе шанец, што называецца, эканамічна вось гэтыя патокі прыпыніць і менш будзе дрэнных наступстваў для нас, для беларусаў. І вы бачылі вынікі цудоўныя, адзін праект ледзь працягнулі, і ён не маў далейшага развіцця, а Сергея Петрухіна ўвогуле там захэцілі і выставілі нейкім чалавекам, якой увогуле там, мы з Дзімай зараз размаўлялі, я кажу, як вас рэтранслююць, не спрымаюць, рэтранслююць, да? Што вы сядзелі, і у вас там нешта адбылося ў турме такое, што вы не здатныя рацыянальна альбо неяк аналітычна разважаць, што абсалютны бред, але Координацыйная рада – гэта якраз такі структура, якая будзе тармазіць класныя праекты. Таму што мэта Координацыйнай рады – гэта не вызваленне Беларусі, не паверненне дадому, а, я кажу Координацыйнай рады, чальцоў Координацыйнай рады. А якраз такі не даць развівацца, то бок узяць пад кантроль працэсы, якія могуць патэнцыйна павярнуць Беларусь у, скажем так,
у статус суверэннай дзяржавы, я бачу, я просто назіраю на ўласныя вочы, іх задача гэтага не дапусціць нікоім чынам. Вось, яшчэ раз павяртаемся да праекту інтэрвенцыі, яго блакавалі, яго страйкавалі, яго ледзь-ледзь з другога разу прагаласавалі, я веду, колькі Сашко дадаў да гэтага сіл, то бок, ну, рабіце вынікі. І калі вы мяркуеце, што людзі, якія ў мінулы раз праводзілі галасаванне, яны і зараз яго праводзяць, умоўна, тыя людзі, якія заходзілі ў каардынацыйную раду папярэдняга склікання, яны дублююцца і зноўку ідуць. Я не ведаю, чаго вы чакаеце, мне проста шкада тых людзей, якія яшчэ вераць у магчымасці. Сябры, ну, вось сёння 6 красавіка, тыя, хто ідуць у каардынацыйную раду, шчыра жадаючы нешта змяніць, мне вас сёння ўжо шкада, таму што ту порцыю хэйту, ту порцыю ганьбішча, якое рыхтуецца, той сюр, якой супраць вас будзе скіраваны, паверце мне, грошы на прапаганду выдаюцца не проста так, іх патрэбна адпрацоўваць, адпрацоўваць будуць на вас. Мне лягчэй, таму што адчэпіцца крышачку ад нас, перафокусіруюць увагу на вас. Але я шчыра кажу, мне шкада, зараз выявіцца, што вы там нейкія не такія, што у вас там, аказваецца, купа скелетаў у шафах. Вас гэта ўсё чакае, мы гэта праходзілі. Таму я вам шчыра жадаю, калі ласка, набярыцеся сілаў і прасоўвайце свае праекты паралельна з каардынацыйнай радай, як гэта зрабіў Лахвіч. На момент, калі мы падавалі каардынацыйную раду праект інтэрвенцыі, я ўжо ў той час ведала, што будзе існаваць такая структура, такой суб'ект, як нацыянальная кааліцыя. І вось Сашко не дасць мне збрахаць. Якраз такі ў той час я яму казала, што дачакайся, калі ласка, калі мы запусцім кааліцыю, калі ў нас атрымаецца рэалізаваць вось гэтую ініцыятыву, і яна якраз такі дасць старт твайму праекту. Што і адбылося насамрэч, таму, калі ласка, калі вы ідзеце ў каардынацыйную раду, спадзяецеся, што вас там пачуюць, но можаце мне потым напісаць, я вам дапамагу, калі у вас дзейсная шчырая класная ідэя, не рэалізаваць, але за магчымасцямі кааліцыі неяк гэта ўсё шчасце прадвінуць і дапамагчы ў тых момантах, дзе мы можам дапамагчы. Вось, таму што аніводнага склікання каардынацыйная рада не выдавала нейкіх геніяльных ідэяў і аніяк не дэманстравала зацікаўленасць у тым, каб беларускае пытанне, яно было дзейсна беларускае, не павязана з іншымі, не пераплеталася з іншымі інтарэсамі. Таму мне каардынацыйная рада ў гэтым пытанні даверу не выклікае, тым больш, што я была знутры, я бачыла, як сакратары проста здзекаваліся з чальцоў, хто ў той час балатаваўся, і гэта было, ну, проста, ведаеце, зараз Ваня Краўцоў на правах сакратуткі зноўку зойдзе ў каардынацыйную раду, і вы з гэтым нічога не зробіце, як нічога каардынацыйная рада папярэдняга склікання не зрабіла з фальсіфікацыямі. І яшчэ раз нагадаю, Латушка, Губаревіч, Ковшык і Дабравольскі туды зайшлі абсалютна незаконна і выйшлі адтуль незаконна. То бок, ну, насамрэч, гэта тыя таварышы, якія ў каардынацыйнай радзе тэхнічна не мелі права за статутам знаходзіцца. Тым не менш, папярэдні склад, ну, яны сказалі, ну, да, мы правтыкалі. Ну, дык ваша правтыкала каштавала таго, што адзін з найбуйнейшых, найпатрэбнейшых праектаў быў вамі ж пастаўлены на стоп, нягледзячы на тое, што вы яго прагаласавалі. Вось, таму каардынацыйную раду я не раю ісці, але калі ўжо зусім прям хочацца, і вы так перакананы ў тым, што вы здолееце, мне вас шкада, але вы маеце на гэта права, ідзіце. Я па Статкевічу раю за адзін стол з махлярамі не садзіцца. Ось, таму што нашы нацыянальныя інтарэсы, на жаль, ім не цікавы. Я кажу зараз пра тую ж Таню Мартынаву, я кажу зараз пра таго ж Латушку, якой, мне падаецца, выключна ў польскіх інтарэсах зараз дзейнічае. Гэта маё асабістае меркаванне, я яго нікому не навязваю. Вось, хто там яшчэ? Азаров пойдет, якой здаваў план перамога і потым падставіў беларусаў. Ну, вось гэта вашыя кандыдаты, вы шчыра верыце ў гэтую ганебную гісторыю. Вось, прапусціць пару чалавек, якія не будуць нічога вырашаць. Мы гэта, яшчэ раз кажу, мы гэта праходзілі, і калі вы легалізіруеце іх вось такім чынам, ну, калі ласка, калі ішлі папярэднія каманды, яны яшчэ дзесьці спадзяваліся, што яны змогуць неяк
вырашыць гэтае пытанне па-іншаму. У іх нічога не атрымалася, яны пераканаліся, што неважна, хто як галасуе, важна, хто як лічыць. Адпаведна, каардынацыйная рада для мяне гэта абсалютна закрытая тэма, тым больш, што мы распрацавалі сваю кааліцыю, зараз пішацца статут, сход неабыякавых, можете прысутнічаць там у чаце, можете на канал падпісацца, мы там плюс-мінус публікуем навіны. Зараз мы прапрацоўваем блок галасавання якраз такі у кааліцыі, таму што ён будзе адрознівацца ад усеагульна прынятых. Ён мусіць быць максімальна празрысты, ён мусіць быць працэс галасавання, маю на ўвазе, максімальна зразумелым, то бок каб не было маніпуляцый, фальсіфікацый. Зараз я з Дзімай размаўляла, я патлумачу, чаму мы так падыходзім, таму што зараз, калі занурвацца ў геапалітычную тэму, ідзе перыяд маніпулятыўнай палітыкі. Вельмі шмат маніпуляцый, вельмі шмат брехні. Вы бачыце вось гэты палітычны хаос, якой адбываецца на палітычнай арэне. Я вам шчыра кажу, ён мяне не выклікае пытанняў абсалютна, таму што, дзякуй Богу, у маім жыцці ёсць людзі, якія ўмеюць гэта тлумачыць, я да іх прыслухоўваюсь, але тым не менш, вось гэтая маніпуляцыя, на жаль, яны вельмі сходзяць, і мы з вами зараз знаходзімся ў палітычным працэсе, калі ідзе трансфармацыя, і на вось гэтую палітычную арэну выходзіць не проста там палітыкі з знаннямі, то бок уходзіць вось гэтая ўся маніпулятыўная гісторыя, і прыходзяць навукоўцы, людзі вытворчасці, людзі, якія могуць сазідаць, могуць ствараць і могуць рэалізоўваць, людзі, якія могуць і будуць браць на сябе адказнасць. Гэта цяжкі, складаны працэс, таму што, я вам шчыра скажу, ад улады ніхто не хоча адыходзіць, гэта нармальная гісторыя абсалютна. Калі ўжо схабіў, ўжо называецца Бога за бороду трэба трымацца, але тым не менш, вось гэтая трансфармацыя, яны адбываюцца, яны будуць адбывацца, таму усялякія там АПК, габінеты, вось гэта ўся гісторыя, яна сыходзіць, таму што гэтыя каманды не здатныя генераваць ідэі, карысныя ідэі, яны здатныя толькі маніпуліраваць у розных, скажем так, галінах, таму што там і інфармацыйныя маніпуляцыі, і грашовыя маніпуляцыі, і вы бачыце, што Светка ездзіць па свету, просіць на нашу гніду грошы, давайце аб'ектыўна, то бок, чым займаецца гэтае выданне, яно мае на мэце сваёй дыскрэдытаваць людзей, апанентаў, якія прадстаўляюць пагрозу рэжыма Ціханаўскай. Я не думала, што я гэта буду казаць, але у нас выбудаваўся як рэжым Лукашэнка, так і рэжым Ціханаўскай, але гэта ўсё, што называецца аднаго поля ягад. Вось, там яшчэ пытанне, хто каго фінансуе, што называецца. Таму, сябры, вельмі важна, тут патрэбна зараз падчас гэтай турбулентнасці утрымацца і трымацца свайго курсу. Шчыра кажу, таму што мы гэта праходзілі за праектам па інтэрвенцыі, калі нам натуральна казалі, што гэта не працоўны варыянт, гэта ніхто не будзе разглядаць, вам гэта не патрэбна, не вытрачайце на гэты час. Мы верылі ў гэты праект, мы верылі ў тое, што мы робім усё правільна, таму што мы распрацоўвалі не нешта новае, а мы аналізировали тое, што адбылося, і давалі гэтаму юрыдычныя трактоўкі. Таму, сябры, вельмі важна зараз быць максімальна свядомымі і шчырымі і нацыянальна арыентаванымі. Гэта ключавое. Вось мой галоўны месседж у Дзімы зараз у размове быў, гэта не страціць наш нацыянальны суверэнітэт. Таму што пагроза вельмі вялікая для нас. Калі мы знікнем фактычна як нацыя, уявіце сабе, што гэта будзе. Гэта будзе зусім фіговая гісторыя, таму што Беларусі трыкалорыць, я кажу зараз пра тэрытарыяльную складавую, а самі беларусы, гэтая нацыянальная адзінка, яна проста хтосьці возьме там грамадзянства Польшчы, Украіны, іншых краінаў, і мы знікаем як нацыянальная адзінка, што называецца. Я, мабыць, скажу вельмі зараз абстрактна, гэта доўгатэрміновая такая гісторыя, яна цягнецца, нават не доўгатэрміновая. Я так сабе плюс-мінус пралічвала, калі знікне мова, знікне культура, традыцыя беларуская. Гэта плюс-мінус 2-3 пакаленні, окей, 3-4 пакаленні, але 3-4 пакаленні, сябры, гэта 50-60 год на хвіліначку, то бок у нас ёсць рэальная пагроза страціць сябе
страціць краіну і краіна ператварыцца на прамую пагрозу, скажем так. То бок у нашых руках зараз самая галоўная рэч гэта зберагчы ўсё тое, што зберагчы і павярнуцца да нашых нацыянальных, таму што па-іншаму, калі вы думаеце, знаходзячыся ў Польшчы, вас не кранецца гісторыя, якая зараз вось у Ўкраіне адбываецца. Украінцы не страцілі нацыянальную складавую, але вы бачыце нават за тое, што яны хочуць яе зберагчы, якія наступствы. А цяпер падумайце за Беларусь. Беларусы зараз не на тым этапе, калі яны азадачаныя пытаннем нацыянальнай сваёй бяспекі. На жаль, мы страцілі вось гэтую здатнасць адчуваць пагрозу. Нам падаецца, што ну, як Сашко правильно сказаў Брусселю яго, ну двумоўе, ну падумаеш, ну господі, што тут такого, ну дзейсна, што тут такого. Потым прыходзяць расейцы, кажуць, едзем у Беларусь, таму што там ёсць Wi-Fi, і там па-расейску ўсе размаўляюць. Вось і прывет, вам натуральная асіміляцыя, зараз вы будзеце з'язджаць за мяжу, а нашу краіну будуць перазасяляць расейцы. Ось, што будзе праз 5-10 год у такой перспектыве? Ну, можаце самі ўявіць. Таму вельмі важна зараз зберагчы сябе і намагацца ўсіма даступнымі сродкамі, конечно, павяртацца ў Беларусь, таму што нават на сваім прыкладзе скажу, я зараз шкадую, што я на той час выехала і не засталася. Хаця, мабыць, зіграла ролю моя прысутнасць в Украіне, асэнсаванне пэўных рэчаў, і зараз я знаннямі напоўнена больш, і магчымасцяў, адпаведна, у мяне вынікае больш для ратавання краіны. Адсюль нацыянальная кааліцыя – гэта суб'ект, координацыйная рада – гэта профанацыя, маніпуляцыі, таму, калі ласка, вельмі важна сачыць за тым, што яны робяць, таму што шкоду, якую яны наносяць, яна значна больш за тую карысць, якую яны імітуюць. Вось, яны могуць вам распавядаць шмат. Прыкладам магу прывесці выказванне таго ж Латушкі, якой крычаў, што я займаюся праектам па рэстытуцыі. Паша, як справы? Паша, што з лицом? Дзе рэстытуцыя? Дзе цэлы закон па рэстытуцыі? Ты абяцаў беларусам павернуць маёмасць. Вось, нуль эфекту. Праект па інтэрвенцыі ў паролі у координацыйнай радзе, ён ніяк не рухаецца, гэтым займаецца зараз нацыянальная кааліцыя. Таксама я вельмі абураная сітуацыяй была, калі я прэзентавала ў Сейме Літвы прапанову даць літоўскім грамадзянам, паколькі еўрапейскае заканадаўства іх у гэтым абмяжоўвае статус ветэрана вайны за межамі краіны, і дакладна я пісала, што гэта ідзе пра Ўкраіну, гэта ў пытанні о нашых ветэранах вайны. Дакладна ў мяне там размова ішла пра літоўцаў, і натуральна праз некаторы час Сашко Кусь, я цябе вітаю, вельмі непрыемна, таму што ты мне не патэлефанавала, не ўдакладніў моманты, і тут выяўляецца, што ён таксама займаецца гэтым пытаннем, але нейкім такім дзіўным чынам ён дубліруе мае тэзісы і прамаўляе роўна тое, што прамаўляла я, перадаючы дакументы на Сейм. Я паважаю Сашка, мне цудоўныя з ім адносіны. Я зараз не столькі крытыкую, колькі не разумею, а навошта гэта было зроблена, калі на Сейм Літвы, і канкрэтна я падавала дакладна на імя Йозаса Олікаса дакументы, у якіх я прасіла статус, а потым так атрымалася, што ты ўжо, будучы ў складзе нейкай арганізацыі за дэмакратычную Беларусь, кажа, што павінен быць статус абаронцы свабоды. Гэта глупства абсалютна, патлумачу. Вось гэта яскравы прыклад таго, калі маніпуліруюць інфармацыяй па праекту, і праект далей мае ўсе шансы быць запоратым, таму што мы, калі прапрацоўвалі пытанне ветэранаў, мы абапіраліся на нормы міжнароднага права, і ёсць статус ветэран вайны, удзельнік баявых дзеяў. То бок гэта ўсё зафіксавана і міжнародным, і нацыянальным правам, тут супярэчнасцяў ніякіх няма. Мы прапануем увесці тэрміналогію, якая адпавядае нацыянальнаму заканадаўству з больш пашыранай формулай. То бок мы кажам, што у вас усё ў законах ок, але ёсць хіб невялічкі, яго можна выправіць шляхам дадавання да нормы яшчэ некаторай, скажем так, тлумачэння пад зорачкай. То бок вы часта там, хто працуе з законамі, бачыце, што ёсць такія сноскі,
Адпаведна, калі пад сноскай ёсць пэўныя яшчэ тлумачэнні альбо змены, яно ўлічваецца як агульнае заканадаўства. То бок заканадаўства па сутнасці зменьваць не патрэбна, але патрэбна распрацаваць сноску, якая тлумачыць, што вось для гэтай катэгорыі грамадзянаў ёсць таксама прававое вызначэнне, то бок мы іх таксама бачым, мы пра іх ведаем, мы гатовы надаваць ім сацыяльныя гарантыі і ўсё рэшту. То бок простай мовай, калі я прапісвала формулёўку, я нават зараз скажу вам, сябры, дакладна, як яна называлася, тому што я працавала не так даўно з гэтым пытаннем, яно ў мяне наверху. Секунду. Да, ветэран баявых дзей за межамі дзяржавы, то бок зразумела, ветэран баявых дзей за межамі дзяржавы. Вось гэта, потому што ёсць ветэран баявых дзеяў у рамках еўрапейскага звязу, то бок яно там не перадбачае удзел у расійска-украінскай вайне. Вось гэты хіп мы выпраўлялі. Ну, а Сашко выйшаў, сказаў, што патрэбна назваць іх абаронцы свабоды. То бок вось гэтай фармулёўкай, якой не існуе ні ў адным з ні нацыянальных заканадаўстваў, ні міжнародным праве. Ну, то бок давайце дадзім людзям чарговую медальку, якая нічога не будзе азначаць. Вот такая Светкіна шнобелевская прэмія атрымліваецца. Паваяваў літовец ва ўкраіне, давайце мы яму Светкіну шнобелевскую медальку дадзім, няхай радуецца, што ў яго ўсё добра. То бок вось такім чынам падмяняецца паняцце, вось такім чынам праекты замінаюцца, таму што літоўцы паглядзяць, што абаронец свабоды, што за фігня? Типа, у чарговы раз беларусы ўтручаюцца ў наша нацыянальнае заканадаўства, што за халера май такое адбываецца. То бок так рабіць нельга. Тым больш, што Клычко са мной на прамой сувязі, чаму ён мне не пазваніў, чаму не ўдакладніў, калі я не супраць таго, каб двигалі праект, наадварот, я гэта заўсёды вітала, і ён гэта ведае. Я заўсёды дзялілася з задавальненнем сваімі знаннямі, навыкамі, распрацоўкамі. Калі ласка, карыстайцеся і давайце разам рабіць нейкія карысныя рэчы. Тут праходзіць 7, праходзіць некаторы час, фігась, што называецца, на, получи, распішысь. Я ўзяў твой праект, падпісаў яго сваім імям і цяпер, што называецца, я яго прасовую. Вось, я пагляджу, канешне, чым гэта скончыцца, гэта цудоўная гісторыя. Яшчэ раз скажу, я проста ў Сашка пытаю, чаму ты мне не пазваніў і не ўдакладніў па праекту, што ў ім патрэбна дакладна рэалізоўваць, якія моманты. Вось, а проста ўзяў, што называецца, спісал і пашоў расказаў, што ты вучыў і ты ведаеш. Я ўжо не задаю пытання наступнага характару, назві мне, калі ласка, імёны вашых юрыстаў, якія працавалі над гэтым праектам і якія распрацоўвалі прапанову па дапамозе літоўскім ваярам у прасоўванні іх інтарэсаў на дзяржаўным узроўні. Можа, Сашка денег навабілі не. Вы прапануеце. Я яму, дарэчы, тарчу 2000 гривень. Слухайце, точны чат, я забыла, прабачце мне, калі ласка. У нас патрындзенькі, сябры. Зараз буду адказваць на ваше пытанне, таму што вельмі ў мяне шмат розных тэмаў, і я шчыра кажу, я пакуль не магу вызначыцца канкрэтна з чым. Я беру вось такія, тое, што гарыць, то, што палае, і вам выдаю на гару. Насамрэч, у мяне там дафіга. У мяне нават ёсць цывілізацыйныя праекты, то бок па адраджэнні нацыянальнай ідэнтычнасці, вось гэта ўсё. Але гэта вельмі шмат, таму давайте, по конструктиву, потому что Хелена общается с этим мужчиной, забыла имя, он из Люксембурга, Миша Кучеров его зовут. Так, мы с ним в вельми добрых сябровских отношениях. Взглянет, он вообще зуба нет у него. Вы мне подскажете, какое у него образование, что он окончил. Я лечу, что, Стасис, я пропоную Мишу запросить на эфир, и вот это так мы плануем себе робить. Вось, што называецца, і я абавязкова агучу гэтае пытанне яму. Зуба няма, глядзіце, у рознага кшталту людзей, да, розныя фізіялагічныя асаблівасці. Я тут за Мішу не магу казаць. Вось, але, магчыма, у яго, гэта, ведаеце, як задаваць чалавеку, жанчыне, там, у 35-40 гадоў, чаму цябе няма дзяцей? То бок ёсць розныя сітуацыі, ёсць розныя падставы для таго, каб нешта было не агульнапрынятым. Таму я бы вам раіла вось такога кшталту пытанні не задаваць, таму што, магчыма, у яго ёсць пэўныя там
фізіялагічныя асаблівасці, і ён з пэўнай прычыны можа гэтага не рабіць, таму што. Але ён не хоча, каб вы занурваліся ў яго внутрашнюю гісторыю, і таму я Мішы вось гэтае пытанне задаваць дакладна не буду. Вось, таму возглавляет ли там общину белорусов, и он сказал, что да, мы ведаем, что Миша у нас в Люксембургу есть дыяспора, и он эту диаспору узначальвае, яшчэ ён знаходзіцца ў складзе звычайных людзей, там таксама могуць пацвердзіць, што яны яго ведаюць. Гэта адзін з такіх вядомых. Насамрэч, з Мішай я знаёма з 20-го года. Мы разам працавалі па пытанні бежанцаў беларускіх, яны таксама ў сябе прымалі нашых людзей, так што Мішу я ведаю, мне водгукі пра Мішу толькі добрыя. Ось, Хелена, не шкадую, добра, што з'ехала, шкадую, падаецца, што Літва больш рэалістычна ставіцца да офісу, ніж Польша. Ну, дай Боже, каб яны так ставілі. Тыкаць вы, Стасіс, будзеце сваёй маме, мне не патрэбна тыкаць, я да вас з павагай стаўлюсь. Хелен скончыла 5 разоў. Тую установу адукацыі, якую вы называеце, я вам скажу, што я атрымлівала там магістратуру яшчэ ў 2017 годзе, і ўжо той час было зразумела, што інстытуту як інстытуту ўжо не існуе, таму што на той час забаранілі, падаецца, завочную форму альбо очную форму, я не памятаю, завочную форму, падаецца, пакінулі толькі замежнікам. Ну, тое, што інстытут ён разваліваўся, ён ужо ў 2017 годзе разваліваўся, таму з таго часу прайшло ўжо 9 год, таму я не ўпэўнена ўвогуле, што ён як інстытут існуе, таму што на той час закрываліся прыватныя інстытуты, а гэта быў прыватны інстытут, і з Лазо тады былі праблемы, то бок фактычна прыватную адукацыю яе нішчылі і руйнавалі на маіх уласных вачах. Таму я не ведаю, што з інстытутам, відавочна, што я не адсочваю гэтую гісторыю, вось, але я цалкам перакананая, што як інстытут яго не існуе. Вось, таму закранулі, таму што вы па-хамску ставіцеся я бачу, да чатаўцаў, да мяне, таму атрымаць такой адказ, тыкаць вы будзеце сваёй маме, бліжэйшаму свайму чалавеку. Вось, і да ўсіх рэшту вы мусіце датрымлівацца іх уласных кардонаў і ставіцца з павагай, то бок звяртацца на вы. Таму я вам не дазваляла, што называецца, мне тыкаць, я вам не сяброўка, я вас не ведаю. Вось, таму я прапаную далей не звяртаць увагу, напэўна, на Стасіс, таму што вы всегда маму задзіваеце. Не, я вам кажу, што тыкаць вы будзеце чалавеку, якое вам гэта дазваляе рабіць. Я вам гэта не дазваляла рабіць. Рабіце вынікі. Вось, далей давайце абмяркуем важную тэму. Я хацела з вамі яшчэ прагаварыць сёння. Што я хацела праговорыць з вами? Мы праговорили нацыянальны суверэнітэт, мы праговорили з вами каардынацыйную раду. Вельмі моцная зараз будзе хваля пасля Брусэлю, мы гэта бачым, мы гэта адчуваем, будзе вельмі моцная хваля, таму што мы там, паходу, закранулі нейкія балевыя точкі, і ўжо зараз ідуць супраць нас розных кшталтаў дзеі, але яшчэ раз паўтараюся, я бачу гэта як маніпулятыўную палітыку, і адпаведна рэагаваць, рэфлексаваць на яе я не вельмі хачу. Не буду, я хацела закрануць, мы з Дзімай яшчэ размаўлялі вось наконт кааліцыі. У нас ёсць такая тэма, як наезд Дэна Саба на Антона Малкіна. Ён там ажно даводзіць нейкія аргументы. Вось гэта адзін з тых прыкладаў, калі адзін бок абмежаваны ў каментарах, а другі бок не злазіць, што называецца, я яму ўжо сказала, будзеш мяне тэгаць у кожнай суполкі, таму што ён неяк паранаідальна мяне тэгаў і на Фейсбуке, і ў Тэлеграме проста натуральна паўсюль. Я яму зрабіла за гэта заўвагу, што не патрэбна мяне паўсюль цягаць, што называецца, будзеш заблакаваны, таму што так не робіцца. Вось, ён маніпуліруе інфармацыяй, ён спекуліруе інфармацыяй, таму, сябры, прыйдзе час, усе з Дзімай размаўляла на гэты конт, мы ўсю сітуацыю агучым. Безумоўна, я з'яўляюсь прадстаўніком каманды народнай грамады, відавочна, што я ўсю гэтую гісторыю ведаю,
Вось, але зараз казаць, скажем так, пра ўсіх і пра ўсё небяспечна. Я разумею, што я у вольнай краіне, я магу сабе дазволіць шмат, але ў мяне тут працуюць мае, што называецца, кардоны, дзе я разумею, што калі пачнеш штосьці рабіць, то ёсць вялікая верагоднасць нашкодзіць. Нашкодзіць я відавочна не хачу. Вось складу злачынства там ніякага няма. Тое, што падаецца, што там, як ён на крыптакашалёк, мне падаецца, я памятаю, Антон там PayPal свой згадваў, а не крыптакашалёк, таму вы блытаеце педалі, тут што называецца. Вось, але мне падаецца, што з Антона спытаць за гэтую сітуацыю, па-першае, маюць права людзі, якія дапамагалі. Вось, я так разумею, паколькі няма ўсеагульнага абурэння людзей, людзі ў яго удакладнілі, ён патлумачыў, што адбылося. Адпаведна, у іх прэтэнзіяў да яго няма, а чаго лезуць рознага кшталту людзі, якія вірусу блакуюць уезд у еўразвяз, ну, можаце самі здагадацца. Таму вось такая гісторыя тут, якую мы пакуль не можам каментаваць, але я пераканана, прыйдзе час, і мы зможам казаць. Я яшчэ раз пацвярджаю, што я цалкам ведаю, што там адбылося, як адбылося і ўвогуле, як гэта ўсё рэалізоўвалася на маіх вачах, але шчыра кажу, там гісторыя з пазітыўным вынікам, і у нас там усё нармальна, ўсё добра. Потым распавядзем, неяк будзеце таксама усміхацца, як усміхаюсь я. Вось, я прапаную, згартацца. Мы крышачку пасядзелі. Калі ласка, беражыце нашы нацыянальныя інтарэсы, беражыце Беларусь, больш звяртайце ўвагу на тое, што належыць іменна нам, таму што па выніку, як казаў Лахвіч, мы атрымаем алябуратаў, якія пад уплывам іншай дзяржавы пачалі прадстаўляць пагрозу. Тут ва ўкраіне гэта абсалютна зразумелая гісторыя, калі мальчыкі в трусіках з узкімі глазамі прыходзяць. Гэта зараз не абраза, што называецца, знешняга выгляду, гэта апісванне тых людзей, якія прыходзяць сюды. Таму я менш за ўсё хачу, каб беларусы прадстаўлялі пагрозу сваім суседзям. Мы не збіраемся павяртацца ў межы Вялікага княства Літоўскага або Рэчы Паспалітай. Няма такіх намераў. Нам бы Беларусь павярнуць і павярнуць тэрытарыяльную цэласнасць і суверэнітэт краіны. Гэта галоўнае. А як гэта рабіць? Хто гэта будзе рэалізоўваць? Ну, вось зараз я крышачку падымаю канал, выхожу часцей у эфіры. Некаторыя, адразу кажу, я не рыхтуюсь да эфіраў, таму што часу крытычна мала, але спрабую вось з таго багажу знанняў, якія ў мяне ёсць, тлумачыць, што адбываецца. Адзін з такіх галоўных эканамічных, давайте яшчэ мы з Дзімай зачапілі, адзін з галоўных эканамічных праектаў — гэта праект дніпровскага транспартнага калідору. І падаецца, я ў Дзімы там дапусціла памылкі такія лексічныя. Я казала гандлёвы абмен, глобальны обмен, канешне, потому што глобальны обмен і гандлёвы у мяне, скажем так, украінская чытанка і беларуская інтэрпрэтацыя ў галаве змяшаліся. Глобальны абмен. Беларусь адна з краінаў, у якой ёсць магчымасць па вадзе перамяшчаць тавары. Гэта літоўска-польская, беларуска-украінская гісторыя ад Клайпеды да Херсона. Адпаведна, мы вельмі зацікаўленыя тым, каб рэалізаваць гэты праект. Ён вельмі патрэбны як літоўцам, так і беларусам, ну і тым больш украінцам. Вось, мы правялі папярэднія эканамічныя разлікі па праекту, мы правялі кансультацыі па праекту. Ёсць такой пазітыўны водгук. Нам патрэбна яго рэалізоўваць, таму што гэта адзін з праектаў, якой дае нам эканамічную незалежнасць ад рашкі. А паколькі мы ад рашкі збіраемся сыходзіць, ось, як гэта называецца, расейцаў дэнацыяналізіраваць у Беларусі. То бок, ну, мы хочам, каб расейцы жылі на Расіі, а беларусы ў Беларусі. Таму адзін з такіх важных праектаў для нас геапалітычнага складу — гэта дніпровскі транспартны калідор. Мы мала аб ім размаўлялі, мы мала прыдзялялі яму ўвагу, таму што ён знаходзіўся ў стадыі распрацоўкі, але зараз, паколькі мы яго ўжо плюс-мінус сагласавалі, ёсць зацікаўленасць краінаў, ёсць зацікаўленасць пэўных людзей, мы будзем і далей з ім працаваць. Я думаю, што пасля інтэрвенцыі гэта будзе наш такі наступны эканамічны блок.
вось акрамя ваеннага, якім мы зараз займаемся. І ўвогуле я так гляджу, што тэма нашых вайсковых яна пачала набіраць нейкія адэкватныя спрыняццё, там што раней пра ваяров нашых і чуць не хацелі, зараз уже плюс-мінус ага, ну раскажыце, окей, ладно, яны ж не прадстаўляюць пагрозу нацыянальнай бяспекі, не прадстаўляюць, кажа Хелен Мінская, наадварот, іх патрэбна разглядаць як сілу, якая здатная надаваць вам абарону. Так што, сябры, наступнага разу мы з вами, мабыць, я падрыхтую ўжо больш дэтальна, тому што я шчыра кажу, я тут яшчэ паралельна балую з нейрасетямі, і мне ёсць такія ідэі класныя, як даносіць інфармацыю не проста словамі, а яшчэ нейкім такім прыемным візуалам. Вось, займаюся яшчэ гэта. Хеленка навіны ёсць аб стане Міколы. Ну, вы ж бачыце, ён запісваў відэа, ён час ад часу публікуе на тэлеграм-канале Статкевіч тэксты, тэзісы, таму я лічу, што мы ацэньваем яго стан як добры. Вось, я не магу сказаць ідэальны, альбо з пункту гледжання здароўя ён здаровы. Мы жадаем яму самага лепшага і, конечно, з свайго боку будзем намагацца, каб ён восстанавіўся як мага хутчэй, што называецца. Сергій Першак, вітанечкі. Існують близькі люди, з якими на ти, це не дає приводу всім тикати, поважати ведучого. О, вже пане Сергію, що називається, вписується в цю історію. Так, я в Україні навчилася, ну і у Білорусі, я не можу сказати, що у Білорусі гэтага не було, але в Україні гэта вельмі цінується. Гэта приватна простора. Не порушаєш простору другого чоловіка. Тобто ти поважаєш сусідів, ты прыбіраешься час ад часу ў пад'ездзе, таму што ну, гэта такія зоны агульнага карыстання. Ты адэкватна паводзішся на вуліцы, да? Не толкаешься, не штурхаешься, там нікога не пінаеш. Вось, я бачу, што в Украіне гэта must have паважаць прастору другого чалавека. То бок гэта круто, гэта класна. У Беларусі гэта плюс-мінус таксама працавала, я не кажу, што у Беларусі гэтага не было, але вось гэтае парушэнне прасторы, яно расцэньваецца як хамства і адпаведная рэакцыя. То бок ты заходзіш на маю тэрыторыю, нельга гэтага рабіць, я гэтага не дазваляла. Вось, мы не ў бананавай, што называецца, рэспублікі, і не у гэтых, што называецца, якім усё роўна, дзе сусед і чым займаецца, ім патрэбна ўтруціцца. Не, мы паважаем прастору іншых, і вось гэта мне падаецца вельмі важна, калі мы асэнсоўваем, што вакол нас знаходзяцца людзі, інтарэсы якіх мы не маем права парушаць, таму што гэта іх власныя, гэта іх бачанне, гэта іх дзеі, калі яны не парушаюць тваю прастору, калі ласка, займайцеся чым хочаце. Вось, а расейцы гэтага не разумеюць, яны як быдла, вы зараз паглядзіце ў Беларусі наплыў, беларусы абураныя, беларусам не падабаецца. Я не хочу каментаваць гэта, таму што аб гэтым папераджалі яшчэ як мінімум з 19-го года, а дагэтуль я ведаю апазіцыя, я просто ў апазіцыі з 19-го, а дагэтуль апазіцыя намагалася давесці яшчэ. Вось, ну зараз гэта вынік той нерэакцыі, магчыма, якая была дагэтуль. Таму вось так. На экспромте правела стрымчык, з вами просто паразмаўлялі. Коордынацыйная рада гэта фу-фу-фу, не ідзіце туда, але калі пашлі, то не разлічвайце на тое, што вас там пачуюць, вас там падтрымаюць. Канешне, дай Боже, калі гэты праект будзе рэалізаваны дастойна, але я ў гэтым чамусьці вельмі сумняваюся, прынамсі па тых спісах, якіх я бачу, ну, калі туды ідзе Азараў, ну, все зразумела. Я толькі не разумею, чаму, я шчыра кажу, як бы я была зараз у складзе выбарчай камісіі, я, правда, адмовілася, але тым не менш, я бы звярнула увагу на тое, што чалец, якой парушыў правіла мінулага склікання, вось ён зноўку прэцца, што называецца, вы не хацеце ўзняць пытанне, як так атрымалася, што ён людзей на зямлі пападстаўляў, а зараз распавядае пра то, што ён будзе іх лёс вырашаць. Слухайце, ну чекістаў хапае, хаця коордынацыйная рада мінулага склікання показала, што яна там цалкам нашпігавана всякага роду прадстаўнікоў, скажем так, цікавых беларускіх структураў. Там адзінкі людзей былі, натуральна, адзінкі, хто, ну, як некаторыя зараз чальцы, верылі ў тое, што коордынацыйная рада нешта здатная. Не. Вось, яшчэ пытанне да тых, хто іх фінансуе, но гэта ўжо іншая гісторыя, мы туды не лезем, мы па чужых кішэнях не лазім, каб хтосьці не думаў, што мы спрабуем ім зрабіць эратычны масаж.
Дзякуй шчыра, сябры, бачу, крышачку паразмаўлялі. Напэўна, гэта такая больш эмоцыя мая, пакуль без такіх аналітычных дадзеных, без такога яснага канструктыву, таму што трэба рыхтавацца, а рыхтавацца вельмі шмат ёсць пытанняў, якія мы пакуль не можам агучваць, да? Таму што яны чутлівыя. Але я думаю, з часам усім ўсё стае зразумелым. Далучайцеся да нацыянальнай кааліцыі, таму што именно нацыянальная кааліцыя гэта прастора там, дзе вы можаце сябе рэалізаваць. Пакуль у нас ёсць платформа сходу неабыякавых, можаце далучыцца туда. Калі у вас ёсць прапановы праекты рэалізоўваць, не грошаў не дадзім, але нашымі сіламі тое, што мы здатныя рэалізаваць, мы будзем рэалізоўваць. Зараз мы працуем над праектамі інтэрвенцыі вызвольнай арміі. Ну, вось я яшчэ бяру дніпровскі транспартны карыдор. І я думаю, што ў нас такія неблагія шансы Беларусь зрабіць вольнай, незалежнай, дэмакратычнай, а галоўнай нацыянальна арыентаванай нашай. Беларусь наша. З чым я вас вітаю. Засталося толькі павярнуцца дадому, што называецца. Украінцам перамогі. Ведаю, сама удзельнічаю, што называецца ў гэтым усім. Сябры, трымаемся. Ціхіх нам начэй, спакойным нам дзён. Трагедыя ў Адэсе, трагедыя ў Харкаве. На жаль, штодня мы сутыкаемся з гэтым. На жаль, штодня гінуць людзі. Я проста не ведаю, я не памятаю аніводных навін, у якіх бы не праскоквала інфармацыя пра то, што ёсць загіблыя і ёсць параненыя. Вот проста натуральна украінскія паблікі, хто там Беларусі нас глядзяць, гэта страшная гісторыя, тому што кожны дзень ты чытаеш пра тое, што загінулі людзі. У Запоріжжі, там в Одесі, от зараз у нас трагедія в Херсоні. Херсон, червона зона, мені подається, просто вся натуральна, хоча там кажуть, що нейка секторами, ніфіга, мені подається, весь Херсон палає просто. Харківщина, Сумщина, Донецьк, Луганськ, я ввогуле не кажу, там катастрофа. Вось, гэта страшна. Калі мы зараз не згуртуемся, не адаб'ем Беларусь, нас чакае з вами вельмі страшная будучыня. Вельмі страшна. Таму до зустрічі, як мені пише Сергій Фіршак. Дякую щиро. До зустрічі. Так, будемо строкатися, я сподіваюся, 6. Але як буде атрымлівацца, тому що я ще раз кажу, шмат праці. Яна цяжка, яна складаная, але ви бачите, що ми повні сил. Ось, і мотивація, натхнення. Українцям усього самого лепшого, белоруси. Трымайцеся, набирайтеся силу, тому що наша генеральная битва з вами ще попереду. Живи Беларусь і слава Україні! Закрывайся.